У беларускага гурта без назвы з'явіўся канкурэнт. Ну-ка, хто там такі? Альтэрнатыўная банда «Звонку» нядаўна абцяжарылася, прымаднілася. У без назвы зусім іншая музыка. Дарэчы, апошні альбом выйшаў у нас месяц таму, называецца 20+, а у хлопцаў усё яшчэ наперадзе. Яны сталі больш электроннымі і робяць такія надрыўныя песні. Я паслухаў гэтыя сінглы. Песня «Бей». Ну, яна мне нагадвае больш «Пошлая Моллі», «Нервы». У новым стылі ў іх ужо выйшла 2 сінглы «Дыхай» і «Бей», і яны мне кагосьці нагадваюць. Асабіста ведаю аднаго з гэтых хлопцаў з гурта і з павагай стаўлюся да іх, але 0 падабенства з гуртом без назвы. Дарэчы, вось вам яшчэ прыкол. У «Звонку» таксама 3 удзельнікі, але вакаліст вольны, а гітары ўвогуле няма. Гэта значыць, што яны граюць з басам і жывымі барабанамі і ставяць на кач, а не на меладызм. Гэта павінна быць у кожнага гурта і кач, і энергія. То мусіць так выкладвацца на канцэртах не на 100%, а на 200%. Дарэчы, вось у нас у суботу у гэтую канцэрт у Познані у падтрымку альбома. Запрашаю вас у дом трамваяжа. А вы, сябры, напишите у каментарах, ці падобная музыка без назвы з музыкай «Звонку».